Афганістан. Больш за 30 гадоў аддзяляе нас ад таго памятнага дня, калі апошні савецкі салдат пакінуў зямлю Афганістана, дзе 9 гадоў і 51 дзень выконвалі інтэрнацыянальны доўг простыя савецкія хлопцы. Гэтая вайна у далёкай ад Беларусі краіне закранула многіх нашых суайчыннікаў, іх сем'і, блізкіх, сяброў і таварышаў. Дарогамі афганскай вайны прайшлі і нашы землякі. Уладзімір Мар'янович Алізар, Александр Іванович Бароўскі, Леонид Яўгенович Дрокін, Дмитрий Миколаевич Мураўскі, Степан Степанович Титок, Иосиф Брониславович Констович, Вячеслав Константинович Голубев. У школьным музеі створана картатэка анкет воінаў-афганцаў. У экспазіцыі школьнага музея «Зямля гудагайская, матэрыяльная і духоўная» ёсць раздзел, прысвечаны воінам-афганцам, які мае назву «Праз іх жыццё прайшоў Афганістан», дзе размешчаны фотаздымкі, копіі пасведчанняў узнагарод, некаторыя асабістыя рэчы. Распрацаваны некалькі варыянтаў экскурсій аб гэтай катэгорыі нашых землякоў з улікам узросту слухачоў, а таксама захоўваюцца сцэнарыі праведзеных з іх удзелам сустрэч. У асобных папках збіраюцца выразкі з газет, запісаны ўспаміны сяброў, родных аб тых, хто ваяваў у Афганістане, але там загінуў або ўжо памёр. Кожны салдат, які прайшоў праз афганскую вайну, захоўвае ў сваёй памяці нейкія асобныя эпізоды, якія запалі ў душу і сэрца назаўжды, будь то першыя ўражанні, цікавыя сустрэчы, адчуванне чагосьці нязвыклага, незнаёмыя краявіды, знаёмства з новымі людзьмі і, вядома ж, хвіліны або гадзіны бою. Сваю вайну ў Афганістане прайшоў і старшыня астравецкай раённай арганізацыі Беларускі саюз ветэранаў вайны ў Афганістане Степан Степанович Титок. Много встречал, и вот какие войны были, памятники нашим солдатам-афганцам, в Афганистане, даже цветы носят, ухаживают за памятниками именно афганцы. Вот они какой-то вражды такой на нас сильной не были. И слова афганца, я же говорю, который против нас воевал, он говорит: вот Шурави были такие достойные воины. Мы там, артиллерия применялась по горам, по кишлакам меньше били. Лёгка на вайне не бывае. І ніхто не ведае, што яго чакае у той ці іншы момант. І ніхто не думае аб тым, каб стаць героем. На вайне не проста змагаюцца, выконваюць свой доўг, выконваюць загады, і часам для іх выканання трэба стаць сапраўдным героем. Такімі і былі, без выключэння, нашы хлопцы-землякі.